Сёння 12 лютага ёсць нагода яшчэ раз узгадаць знішчэнне уніі, царкоўнай уніі, якая злучыла ў 1596 годзе каталіцкую і праваслаўную цэрквы Вялікага княства Літоўскага і Польскага каралеўства. Што добрага было ў з'яўленні уніяцтва для беларускага этнасу? У кожнай дзяржаве і в старажытнасці сёння патрэбна, каб было адзінства насельніцтва. Палітычнае, ідэйнае, эканамічнае. Чым больш адзінства, тым больш моцная дзяржава. А калі ў гэтай дзяржаве, напрыклад, некалькі рэлігійных канфесій, некалькі канкурыруючых паміж сабой цэркваў, што добрага? А гэтая канкурэнцыя часцяком даходзіць да забойстваў, да вайны грамадзянскай. Вось як у Францыі было, так званыя гугеноцкія войны. Пратэстанты французскія, гугеноты і каталікі французскія змагаліся. Усё пачалося з сумна вядомай Варфаламеевскай ночы, калі некалькі дзесяткаў тысяч гугенотаў былі забітыя па ўсёй Францыі. Вось. Нічога добрага з гэтага не атрымалася, як мы ведаем. Дзяржаўныя мужы абодвух дзяржаў, якія злучыліся ў федэрацыю шляхоцкіх народаў, Рэч Паспаліцую, яны думалі, што трэба зрабіць, каб дзяржава ўзмацнілася. І адным з напрамкаў гэтага ўзмацнення было злучэнне цэркву. Тым больш, што праваслаўная царква Вялікага княства Літоўскага у сярэдзіне, у другой палове 16 стагоддзя была ў заняпадзе. Аднак вернікаў, асабліва сярод нізоў, сярод сялян, сярод мяшчан, сярод дробнай шляхты было шмат мільёны. І вырашылі злучыць іх у адзіную царкву. Таму гэта было добра. Дзяржава ўзмацнілася. Не адразу, зразумела, калі нешта такое робіцца, так не ўсім жа гэта нравіцца. Там былі і спрэчкі, былі і бойкі, але вайны не было. І нават забойства уніяцкага епіскапа Полацку Іазафата Кунцевіча, про якого мы ўжо тут распавядалі раней. Гэта было правакацыя, гэта была змова, якую фінансавала маскоўская царква. Народ гэта ўспрыняў, агульна так кажучы, ціха і спакойна. Таму гэта было добра. А што тычыцца самой уніі, так это ж пачалося даўно, гэта пачалося з так званай фларэнтыйскай уніі, якая была падпісана у ліпені 1439 года ў Фларэнцыі, калі таксама хацелі злучыць заходнюю царкву, каталіцкую, рыма-каталіцкую, і ўсходнюю царкву, грэка-каталіцкую, бо сапраўдная назва не уніяцтва, а грэка-каталіцкая царква. Усе абрады застаюцца свае, аднак галоўны іерарх папа рымскі. І адзін догмат прымаецца каталіцкі філіокві. Нам не цікава разглядаць, што гэта за філіокві, мы з вами людзі светскія, хай сабе там папы спрачаюцца на гэтую тэму. Вось. Аднак тады нічога не атрымалася. Унію падпісалі, але мясцовыя інтарэсы там у Сербіі, у Балгары, у Грэцыі, яны ўзялі верх. І дакумент гэта застаўся на паперы. Таму яшчэ раз кажу, унія гэта была добра. Зразумела, што ўсе нашы ідэйныя і палітычныя супраціўнікі у старыя часы і сёння, а гэта перш за ўсё маскоўская царква праваслаўная, расійская праваслаўная царква РПЦ, яны нічога пра гэта чуць не хочуць. Яны хлусілі, хлусяць і будуць хлусіць, што гэта была здрада, што гэта был такі прыём, каб духоўна рабамі зрабіць нашых продкаў, гэтак далей. Усё гэта хлусня. Але што тычыцца менавіта беларускай мовы, напрыклад, у тыя часы, было нейкае адраджэнне падчас уніяцтва? Уніяцкія святары ў сваіх службах
карысталіся кнігамі, зразумела, святымі, якія былі ўсе, як адна, напісаны на старабеларускай мове. І ў гэтым сэнсе яны карысталіся беларускай мовай. І таксама, калі яны казанні там, з казаннямі ў цэрквах выступалі, калі яны там службы служылі, калі яны там грахі адпускалі на споведзі, калі яны там жанілі, калі яны там хавалі нябожчыкаў, яны таксама размаўлялі на гэтай мове, яны карысталіся старай беларускай мовай. Гэта трэба падкрэсліць. Гэта зусім не сучасная беларуская мова. Гэта старая беларуская мова, альбо руская, ад скарыны можна глядзець, але у якой было вельмі шмат беларускіх слоў, а таксама і чэшскія словы былі, і польскія, і вымаўленне было беларускае, дзэканне, цэканне, аканне і гэтак далей. Таму мы кажам, што гэта была беларуская мова. А у расійскай праваслаўнай царкве карысталіся царкоўна-славянскай мовай. Фармальна, з фармальнага пункту гледжання, старабеларуская мова, царкоўна-славянская адно і то ж, але фактычна гэта розныя мовы. І вось, што тычыцца самой ліквідацыі, магла б Беларусь развівацца ў іншым напрамку, калі б не было вось гэтай ліквідацыі? Цікавае пытанне. Ніхто ж не ведае, я таксама не ведаю, якое было б развіццё. Развіццё ж залежыць не толькі ад унутранага стану дзяржавы і не толькі ад таго, якая там царква пануючая, а вонкавыя чыннікі, перш за ўсё. Так праз 2 гады што пачалося? Пачалося знішчэнне кніг. Усе кнігі, выданыя на старабеларускай мове, а там же былі не толькі царкоўныя служэбнікі, там было шмат філасофскай літаратуры, філасофска-тэалагічнай, бо тады не было ж такой філасофіі чыстай. Філасофія заўсёды была такім рэлігійная філасофія, або атэістаў не было яшчэ, амаль што не было там нейкія адзінкі. І было шмат мастацкай літаратуры. У тым ліку і вершаванай, там паэмы розныя. Это былі тысячы і тысячы і тысячы кніг. І вось з 1841 года іх пачалі збіраць па ўсіх манастырах, па ўсіх цэрквах, і нават у некаторых прыватных асоб забіралі гэтыя кнігі, адвозілі ў Полацк і там палілі. Гэта было злачынства. Можна сказаць, што гэта быў духоўны генацыд. Знішчалі нашу культуру, зафіксаваную ў некалькіх тысячах, па назвах, не ў асобніках, а па назвах, у некалькіх тысячах кніг. І знішчылі ўсё, гэтых кніг няма. Адзінкі захаваліся ў прыватных калекцыях. Іх няма ў музеях, іх няма ў бібліятэках, нідзе няма. Это ўсё было знішчана. А гэта кнігі былі ж не толькі уніяцкай царквы, а і ранейшыя заходняй праваслаўнай царквы. Это 8 стагоддзяў. Тое, што было назапашана за 8 стагоддзяў, усё было знішчана. І гэта яшчэ не ўсё. Акрамя знішчэння кніг, 18 гадоў запар палілі. Уявіце сабе, 18 гадоў палілі кнігі. Гітлер аддыхае, адпачывае. Акрамя таго, што кнігі ўсе знішчылі, існаваў жа велізарны архіў. Як заўсёды, калі ёсць арганізацыя царкоўная. Напрыклад, ёсць архіў, дакументы. І там усе дакументы, наогул усе дакументы, гэта унікальныя рэчы. За стагоддзі былі дакументы. Увесь гэты архіў адвезлі ў 1843 годзе ў Санкт-Петербург, і ён знік. Мы не ведаем, дзе. Магчыма, недзе існуе, а магчыма, не. Магчыма, таксама спалілі. Нашы даследчыкі не карыстаюцца гэтымі дакументамі, іх ніколі не бачылі. Таксама, это яшчэ адно злачынства, гэта духоўны генацыд. І таму беларускі народ, які быў да пачатку гэтага злачынства роўны сярод роўных у Еўропе, нас адкінулі назад, бо аказалася, што свайго нічога няма. Амаль што нічога. Дзе гэта? Было знішчана. Это дзяржаўнае злачынства. Это культурнае злачынства. Якое хочаце злачынства? Вось што атрымалася. Таму, калі б гэтага не было, мы бы і далей бы ішлі наперад, як роўна сярод роўных. А так нашы традыцыі шляхецкія, духоўныя зніклі, а засталіся толькі сялянскія.
А сяляне гэта народная культура, а культура ж дзве заўсёды, народная і прафесійная, высокая. Яна вышэй за народную. Вот нашу высокую прафесійную культуру, кніжную, духоўную знішчылі. Вось які быў вынік з уніі. Адсюль усё астатняе. Ну, шмат чаго астатняго. А сёння на тэрыторыі Беларусі засталося няшмат уніятаў, так? На тэрыторыі Беларусі у 39 годзе наогул не было ніякай царквы. Два будынкі былі, адзін у Оршы, а другі нават не памятаю дзе. Дзве царквы працавалі ў 39 годзе на всю Беларусь. Ну, усходнюю, бо у заходняй было. І уніяцтва там таксама было. Мне здаецца, што ўжо такога адражэння уніяцтва, як пра тое марыў, напрыклад, Кастусь Каліноўскі, не адбудзецца ніколі. Бо наогул у сучасным грамадстве царква ва ўсім свеце у заняпадзе. Зараз, як бы то сказаць, на першым месцы культура унітаза. Галоўна, каб унітаз быў цёплы, з музыкай, з араматам. Галоўна, каб было электрычества. Галоўна, каб у хатах было цёпла, а пакутаваць ніхто не хоча. Не. Галоўна матэрыяльна. А як тэхнічна знішчалі унію? Ну, тэхнічна гэта такое цікавае пытанне. Звычайна кажуць і пішуць, што галоўную ролю згуляў такі злодзей, як Іосиф Сямашка, які быў епіскап Віленскі, але ў 1827 годзе міністр адукацыі Расійскай імперыі, дарэчы, ён быў адмірал, вайсковы чалавек, вельмі цікава, Александр Шишкоў падпісаў сакрэтны план па знішчэнню уніі. І цікава тое, што і па сёння даследчыкам невядомы дэталі, дробязі гэтага плану. Такі ён быў сакрэтны. Іосиф Сямашка быў такі царкоўны дзеяч, ранегат, які здрадзіў унію, бо бацька яго быў уніяцкі святар, сам ён з Украіны. Вось ён з 1822 года працаваў у уніяцкай калегіі, уніяцкім дэпартаменце рыма-каталіцкай калегіі, бо калі захапілі Рэч Паспалітую, трэба ж было, каб нехта кіраваў цэрквай, і зрабіла тада Екатерына рыма-каталіцкую калегію, каб і каталікі-уніяты не падпарадкаваліся папу рымскаму. У іх было там сваё кіраўніцтва свецкае. Свецкае кіраўніцтва, бо яшчэ Пётр I як зрабіў? Ён зрабіў святы сінод, а над сінодам быў цар. Цар быў першы святар. Ні патрыарха, ні мітрапаліта, нікога не было. Цар быў, а потым сінод. А ў сінодзе хто былі? Светскія людзі галоўным чынам. Чыноўнікі, службоўцы. Вось. Так вось гэты Шишкоў, хто там распрацоўваў план, мы не ведаем. Ну, ён падпісаў гэты план, яго пачалі выконваць. Перш за ўсё трэба было адарваць уже уніятаў ад каталікоў тут. Таму вылучылі з складу гэтай калегіі адмысловы уніяцкі дэпартамент, самастойны, і ён пачаў кіраваць уніятамі. Ну, потым там кнігі мянялі святыя, якія былі друкаваны на старабеларускай мове, на расійскую мову. Ну, шмат чаго рабілася, не будзем гэта разглядаць. Галоўнае, што потым Сямашка падаў запіску цару Мікалаю I, якому таксама пералічыў, што трэба рабіць. Аднак я лічу, што гэта была таксама частка плану Шишкова. Ён жа быў тады яшчэ зусім малады чалавек, там недзе 30 гадоў, і вось гэта рабіў. Далей галоўнае, што трэба згадаць, у 1835 годзе быў утвораны сакрэтны камітэт па уніяцкіх справах. Я зараз прачытаю склад, ён вельмі цікавы, хто туды ўвайшоў. Вось сакрэтны камітэт, 10 чалавек. Ад рускай праваслаўнай царквы мітрапаліт маскоўскі Філарэт, мітрапаліт наўгародскі Серафім, архіепіскап Свярскі Рыгор. І ўсё, 3 царкоўныя асобы. Далей, светскія асобы. Міністр унутраных спраў Блудаў, обер-прокурор сінода Нечаев, статс-секретар Танеев, сапраўдны таемны дараднік Галіцын і генерал-граф Толсты. Уявіце, генерал царкоўныя справы разглядае. А ад уніяцкай царквы толькі 2 чалавекі. Узгаданы гэта Сямашка і мітрапаліт уніяцкай царквы Езафат Булгак. І он з гэтых 10 чалавек адзіны быў супраціўнік.
Але калі ён там пачаў выступаць супраціў, ён вельмі хутка памёр. І ніжэйшыя былі асобы, 5 іерархаў вышэйшых выступалі супраць, і адзін за адным памёрлі. І ў тыя часы хадзілі чуткі, што ўсіх іх атруцілі. Цалкам магчыма, бо я добра ведаю, што калі ў 1939 годзе увайшлі савецкія войскі ў заходнюю Беларусь, там сабралі ўсё кіраўніцтва уніяцкай царквы і ўсіх атруцілі. Это медыцынскі факт. Традыцыя даўняя. Всіх атруцілі. Вось. Магчыма, кіраваліся старажытнымі ўзорамі. Усё, што прайшло выпрабаванне часам, гэта добра. Гэта працуе. Вось. Ну, а акрамя таго, вялася індывідуальная праца з кожным уніяцкім святаром. Калі ён падпісваў дакумент, адразу яму давалі грашовую пазыку, безвазвратную, новую адзежу царкоўную і залаты крыж. І калі было магчыма, давалі больш добрую пасаду. Ну, там, нейкі больш багаты прыход, і гэтак далей. Аднак вернікі былі супраціў, а іх яшчэ заставалася 1,5 мільёны амаль што. Вось. Думалі, што рабіць з вернікамі, а нічога не трэба рабіць. Вось сабралі гэтых 25 епіскапаў у Полацку, яны падпісалі дакумент, цар зацвердзіў, і ўсё, і уніі больш не стала. А там, у тых вёсках, дзе народ казаў, што супраціў, прыязджалі казакі, секлі нагайкамі. І таксама і святароў, і монахаў, і монахінь. Шмат ёсць сведчанняў. Ёсць кнігі, якія прысвечаны уніі, там усё гэта падрабязна па дакументах. Вось так было тэхнічна зроблена.